Больш за 137 маладых спартсменаў з усіх куткоў краіны прыехалі сюды не толькі за ўзнагародамі, але і за путёўкай у нацыянальную зборную. В спартакиаде принимают участие юноши и девушки, более 137 человек. Соревноваться будут в течение 3 дней с обязательной программой первый день юноши и девушки и с произвольной программой второй день. Это командное первенство, и потом будет финал в отдельных видах гимнастического многоборья. Спартакіяда пачалася з прыемнай падзеі – уручэння ганаровага звання майстра спорту удзельніцы спартакіяды Ганне Золотухиной. Гэта ўзор, на які раўняюцца ўсе удзельнікі. Я занимаюсь уже 8 лет гимнастикой. Привели меня родители. Раньше занималась мама гимнастикой. Я хочу связать свою жизнь со спортом и стать в будущем тренером, чтобы мои дети тоже когда-нибудь занимали места и становились все лучше и лучше. Удзельнікі пакажуць сапраўдны майстар-клас ва ўсіх відах гімнастычнага шматбор'я, на кожны максімум канцэнтрацыі. Адзін недакладны рух можа каштаваць перамогі, але менавіта тут, у гэтых спаборніцтвах і нараджаюцца новыя зоркі, будучыня беларускай гімнастыкі.